Істина заключається у тим, що не глядячи на випробування, ми перемогли. Так писав Василь Быков. Іде час, минають годи, але живе в народі пам'ять об подіях Великої Отчинної війни. Усе жихари Білорусі були удельниками минулої війни. І ті, що змагалися на фронтах, у партизанських отрядах, ті антифашистським подпольем. І мирне насельництво, старі, жанчыны, дзеці, якія ў поўнай меры адчулі на сябе яе жахі. Мэта маёй працы – абгрунтаваць гістарычную неабходнасць партызанскага руху і падполля, увекавечыць памяць землякоў, удзельнікаў Вялікай Отчиннай вайны і праціўнікаў тылу, умацаваць сувязь паміж пакаленнямі. Моя навуковая работа складаецца з 3 раздзелаў. У першым раздзеле, які называецца «Барацьба ў тыле ворага» на Слонімшчыне, я апісаў, што акупацыйны рэжым, які быў устаноўлены гітлераўцамі на часова захоплены ім тэрыторыю нашай радзімы, распрацаваўшы загадзі яшчэ да нападу на Савецкі Саюз. Мясцовым насельніцтвам увогуле праблем нацысты не прадбачылі. Бязлітаснае насілле зробіць яго паслухмяным і згаворлівым. Радзіма – гэта не проста лапік на зямлі, на якой мы нарадзіліся, а гэта тое, за што нашы продкі пралівалі пот і кроў, развіталі з жыццём, аддавалі сваю душу тыя людзі, якія яшчэ ў 41-м узялі ў рукі зброю, каб не сядзець дома і не рабіць выгляд, што нічога не адбываецца, а мужна прыняць рэальнасць, усвядоміць страшэнную небяспеку, якія пражывае іх дому. Адным з тых людзей быў Мікалай Макарович Мяско. Другі раздзел маёй работы я вырашыў прысвоіць Мікалаю Макаровичу, які назваў «Героі нашы землякі». Слонімшчына была вызвалена ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў у выніку паспяхова праведзенай баранаўска-слонімскай аперацыі састаўной часткі «Багратіён», які праісхадзіў, я апісаў. Звычайная у гісторыі па маштабах і жорсткасці Вялікая Отчинная вайна завяршылася вялікай перамогай, але і сёння боль у гэтай вайны адгукаецца ў сэрцах і адбываецца на справах пакалення. Наш святы абавязак не забыць ніводнага земляка, які абараняў Айчыну. Есть такая профессия – Родину защищать. Ну, конечно, вы сразу догадались. Это профессия военный. Военнослужащий должен обладать качествами, позволяющими с честью и достоинством носить звание защитника Отечества. В любую минуту встать на защиту и независимость нашей Беларуси. Если ты решил выбрать эту профессию, то помни, что без хорошей учебы в школе, занятия спортом сделать это будет практически невозможно. Все мальчики мечтают об армии, но готовиться к ней нужно уже сейчас.